7 студзеня па новым стылі ў 1910 годзе нарадзіўся Константин Заслонаў, адна з самых міфалагізаваных фігураў Другой сусветнай вайны. Увогуле, у гісторыі гэтай вайны вельмі шмат міфаў і нават адкрытай хлусні. Згадаць хаця б герояў панфілаўцаў. Адкрытая хлусня, якую раскрылі яшчэ падчас вайны, а ў наш час чамусьці яна зноў становіцца новым міфам. Дык вось міфы ёсць і ў біяграфіі Заслонава. Давайте пра іх пагаворым. Заслонаў настолькі моцна ўвайшоў у гісторыю Оршы, што многія лічаць яго аршанцам. Насамрэч, не, нарадзіўся ён у Цвярской вобласці. Прапагандысцкая афіцыйная біяграфія гаворыць, што ён нарадзіўся ў сям'і рабочага. Гэта праўда, гэта факт. Але, акрамя работы, бацька Сяргей Заслонаў меў яшчэ і гаспадарку. Пералік: 2 каровы, конь і жарабя. Пагадзіцеся, гаспадарка вельмі маленькая, не надта разбагацееш, але гэтага хапіла, каб Сергея Заслонава у 30-е гады раскулачылі. І вось гэты факт з біяграфіі Заслонава знік. А як жа, герой Савецкага Саюза, ды аказваецца сынам кулака, ворага народа. У Оршу Константин Заслонаў трапіў толькі ў 1939 годзе, зрабіўшы невялічкую махінацыю. Справа ў тым, што ў гэты час Заслонаў працаваў дзесьці пад Хабаровскам, а там быў голад. Жонку з дачкой будучы партызан змог выправіць падалей ад голада ў Віцебск. У нас было больш сытна. Сам жа заставаўся там, бо баяўся, што яго палічаць такім здраднікам працоўнага фронта. І вось у Віцебску ягоная жонка стварае фальшывае паведамленне пра тое, што нібыта Константина вызываюць на вучобу ў Ленінград. Ні ў які Ленінград Заслонаў не паехаў, і ён паехаў у Раславль, аб'яднаўся з сям'ёй, а праз некаторы час разам з сям'ёй з'язджае ў Оршу. Па-мойму, гэтыя цікавыя, але схаваныя факты не псуюць гераізма Заслонава. Ён мог, як чыгуначнік, не пайсці на фронт. Чыгуначнікі не падлягалі прызыву, але ён добраахвотна просіцца ў партызаны. Реальны гераізм. Гэтую частку гісторыі ўсе ведаюць. Ён стварае партызанскі атрад пры дэпо, выкарыстоўвае вугальныя міны і таму падобнае. Калі ж паўстала пагроза арышту, ён з партызанамі сыходзіць у лясы, і тут цікавы момант. Асоба Заслонава стала настолькі легендарнай, што легенды ходзяць да гэтай пары сярод мясцовых жыхароў. Вось такі міф распаўсюджваюць мясцовыя. Яны гавораць, што Заслонава забілі, калі ён у сваёй каханцы быў на свежаніне. Хутчэй за ўсё гэта неправда. Хаця, сапраўды, у Заслонава была палявая жонка, але застрэлілі яго не падчас пагулянцы, не падчас нейкай п'янкі і ўжывання свініны. Яго забілі ў вёсцы Купаваць, калі ён кіраваў пераходам партызанаў за лінію фронта. Яны эвакуяваліся ў Маскву. І апошняе. А хто ж забіў Заслонава? Гэтае пытанне вельмі акуратна абыходзіцца ў афіцыйных крыніцах. Але калі прапаганда падкрэслівае нацыянальнасць тых, хто паліў Хатынь, давайте і тут узгадаем нацыянальнасць тых, хто забіваў Заслонава. Дык вось, загінуў ён не ад рук немцаў. Немцы ввогуле сваімі рукамі карныя аперацыі не так часта і рабілі. Для гэтага яны выкарыстоўвалі суседнія народы. Канкрэтна карную аперацыю супраць байцоў Заслонава рабіла так званая руская народная асвабадзітельная армія Браніслава Камінскага. Гэта яны адказныя за значную колькасць карных аперацыяў у Оршы. Менавіта для карных аперацыяў, і для аховы, так сказаць, парадку, іх і перакінулі пад Оршу. У Асенторфе ў іх была навучальная база, а школа нумар 16 сённяшняя пабудавана фактычна на могілках забітых ронашнікаў. Камінскага, дарэчы, потым расстраляюць. Будзеце здзіўлены, але яго сябра СС расстраляюць за асаблівую жорсткасць, якую ён праявіў падчас падаўлення варшаўскага паўстання. Нават Гітлер здзівіўся, што можна быць такім жорсткім, і аддаў асабісты загад на расстрэл. Дык вось Заслонава забілі не немцы, а менавіта ронашнікі. Вот мы з вами разабралі некалькі міфаў про Заслонава. Скажите, хоть один з іх адмяняе гераізм гэтага чалавека, хоть один з іх псуе біяграфію гэтага чалавека. Вот таму я за аб'ектыўнае вывучэнне гісторыі.